Адным з галоўных арганізатараў сёлетніх дні моладзі ў Воранава з'яўляецца ксёндз Антоній Грэмза, якога сардэчна вітаем, які ў нашай дыяцэзіі займаецца моладдзю. Ксёндз Антоній, на падворку дождж, а якая пагода ў сэрцах нашай моладзі? Ну, конечно, хотели бы, была добрая погода. На дворе было добре, але, на жаль, Бог дае то, што мы на што заслуговуем. Напэўна, гэта такі Божий знак для нас. Ёсць вельмі зімна, марасіць дождчыка, але невялічкі дожджык, які нам не будзе перашкоды, напэўна, перажывання хрысціянскай нашай радасці, сумеснай сустрэчы. І адчуваем тую радасць у нашых душах, моладзь радуецца, спявае, радуецца сустрэчы з сабою, з Христом, што разам сумесна ў касцёле, перажываюць тыя, можа, каштоўнасці, якія у сучасным свеце запамінаюцца, забываюцца. І бачна тая радасць, цеплыня адносінаў да сябе і адносіны да тых спраў, якія тут парушаюцца на гэтых днях моладзі. Ксёндз Антоній, благаславёны Ян Павел II, які з'яўляецца патронам гэтых дней, казаў заўжды, калі сустракаўся з моладдзю, што я на вас лічу. Ксёндз Антоній, вы як душпастыр моладзі, лічыце на гэтую маладзёж? Напэўна, трэба гледацца з верай у будучыню. В перспектыве, напэўна, гэта будзе наша будучыня, моладзь, якая сёння навучаецца ў школах, у розных навучальных установах. І відаць, што яна мае то вялікі патэнцыял дабрыні, любові, глыбокай надзеі, веры ў Пана Бога. І сапраўды можам так углядацца з надзею ў будучыню касцёла, нашай дыяцэзіі і касцёла на Беларусі, што вырастуць з гэтых людзей, маладых людзей, добрыя, дарослыя людзі, адказныя за грамадства, за лёс касцёла і будуць у будучым будаваць касцёл праз сваю веру, адказнасць і такую уражлівасць сэрца, сумленне на справы хрысціянскай каштоўнасці. Год таму назад у Шчучыне, калі я не памыляюся, было 900 моладзі людзей, правда? А ў гэтым годзе колькі прыехала да Воранава? Як я заўважаю, то ёсць такі прагрэс, што датычыцца ўдзелу ў днях моладзі. З кожным годам усё больш і больш моладзі бярэ ўдзел у гэтых днях. Калі некалі было чалавек 500, 600, 700, 900, а ў Шчучыне ў гэтым годзе ў нас ужо 1200 чалавек. Па такіх афіцыйных звестках, але, напэўна, ёсць больш людзей, бо некаторыя прыехалі асабіста, індывідуальна прыбылі на гэтыя дні моладзі. Нават ёсць людзі, якія не рэгістрироваліся, напэўна, у нас ёсць намного больш. І гэта вельмі радуе, што лічба ўдзельнікаў узрастае. Можна гаварыць, што гэта зноў фенамен благаславёнага Яна Паўла II, які заўжды збіраў каля сябе многа моладзі? Ну, можа адважыцца і так сказаць. Напэўна, ёсць шмат абставінаў, якія ўплываюць на тое, што моладзь жадае быць разам. Это, напэўна, праца ў парафіях, душпастараў, сёстраў законы з моладзю. Гэта і тая такая рэклама, у добрым значэнні слова, каталіцкая рэклама, пра сведчанне веры, пра касцёл, пра Яна Паўла II. Напэўна, адчуваем тую дапамогу Божую праз заступніцтва Яна Паўла II, благаслаўлёнага, які нам памагае яшчэ лепш адкрываць радасць жыцця з Богам у яго касцёле. Ксёндз Антоній, а вашае пажаданне для той моладзі, якая засталася дома? Хай жалуюць, што не прыехалі, і, напэўна, ёсць вельмі шмат радасці быць разам. Лічу на ўсе цяжкасці, там заняткі, абавязкі свае. І бо ведаем, што многія навучаюцца, многія працуюць, але многія прыязджаюць і гэты час знаходзяць. І хачу жадаць тым, які не прыехалі, каб у будучым гэты шанс выкарысталі, прыбылі на будучыні моладзю нашай дыяцэзіі. А мы вам, ксёндз Антоній, жадаем Божых дароў, гэтых патрэбных для гэтай цяжкай вельмі працы, арганізацыі Дні моладзі. Яшчэ не скончыліся ў Воранаве, а ўжо будзем чакаць наступных Дні моладзі. І дзякуй вялікі за эту мілую размову.